Яшчэ дадатковыя магчымасці для адпачынку і развіцця школьнікаў і падлеткаў. Інтэграцыйны пакой з'явіўся на базе сталічнага каталіцкага прыхода. Для дзяцей там бясплатна будуць праводзіць развіваючыя трэнінгі і гульні. Пры неабходнасці бацькам акажуць псіхалагічную дапамогу. Для гэтага ўсе спецыялісты прайшлі падрыхтоўку. Праект дапамагае шматдзетным, а таксама тым, хто выхоўвае дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Нас обучали психологической помощи детям, которые находятся в тяжелой ситуации, возможно, дома, там неблагополучная, какая-то у них стрессовая, агрессивная ситуация дома. Здесь мы это все будем помогать таким детям работать. Здесь у нас будет много дружбы, много любви. Будут также кружки небольшие, там, может, песни хореографические, которые, например, семьи, у которых не хватает денег заплатить за кружки какие-то, да, здесь это все будет совершенно бесплатно. Мы назвали этот покой у имя, альбо у гонор, святого Феликса Сканталиче, это такий капуцин, який вельми любив дзяцей. З давніх часов католіцький касцёл адыгрываў великую ролю выхавання грамадства і таксама, канешне ж, дзяцей. І зараз мы таксама імкнёмся для того, каб стварыць усе умовы для того, каб дзеці мелі найлепшых выхавацеляў, найлепшыя магчымасці да того, каб маглі развівацца. Усяго ў нашай краіне працуюць 4 падобныя інтэграцыйныя пакоі.